Пакінулі ўсё і пайшлі за ім. Манаства на Беларусі. Вітаем вас, нашы шаноўныя радыёслухачы і гледачы на YouTube-канале. Наш сённяшні выпуск «Манаства на Беларусі» мы прысвячаем манаскай супольнасці мар'янаў беззаганнага зачацця Найсвятейшай Марыі Панны. І таму сёння у нас у гасцях мар'янін, айцец Павел Федарович. Хвала Христу. Навеки хвала. Вітаем вас, нарэшце даехалі да нас, вельмі доўга чакалі. Далёкая дарога з Барысава да сталіцы. Так, ведаеце, так, гісторыя вашай супольнасці, гэта ўвогуле можна здымаць серыял, так? І думаю, што найбольш нашым радыёслухачам вядомыя мар'яне, напэўна, з російскіх мучанікаў. Зрабілі вам такую высокую плянку да працы і да святасці. Можа, але, напэўна, мелі фундаменты, і фундаменты распачынаюцца з гісторыі вашага ордэна. І, можа, раскажыце нам, каля ласка, ва ўсіх прыгажосцях, ва ўсіх красках гэтую гісторыю. Менавіта было якім чынам тое, што наш заснаватель отец Станіслав Папшынскі, ён сам паходзіць з Рэчы Паспалітай, калі так можам скажам, нарадзіўся і нарадзіўся у 1630 годзе і паходзіў з такой мясцовасці Падагродзе, гэта ў польскіх гарах, скажам так, і дзякуючы Божай ласцы, ён быў, калі маленькім дзіцём, з маці разам перапраўляўся праз раку, і быў невялікі выпадак, і таму маці сказала, што вось я ахвярую гэтай дзіцябо, калі ўсё добра будзе. Мы Хрысту і Марыі, таму сталася небяспечна выбраліся праз раку, і яна датрымала гэты шлюб, і тады яшчэ там малы Станіслаў пайшоў на пачатку ў ордэн айцоў піяру. І першапачаткова ён прыналежаў да гэтай кангрэгацыі цопіяраў, і потым па пэўных прычынах ён адышоў. І, як ён кажа ў сваіх успамінах аб тым, што ўсё роўна такая пячаць Духа Святога была у ягоным сэрцы, менавіта прагненне жыцця манаскага, і таму ён у 1670 годзе складвае такія свае асабістыя абяцанні на лацінскай мове обляцыю, менавіта прысвячэнне, даручаючы свой лёс Богу праз заступніцтва Марыі. І для нас это менавіта гэты год, калі ён складвае 11 снежня 1670 года, гэты акт, скажем так, ахвяравання Богу, менавіта з'яўляецца момантам пачатку нашай кангрэгацыі айцоў мар'янаў. І ён збірае прыхільнікаў вакол сябе і пачынае такая, скажем, наша калыска ў Польшчы, гэта пушча Мар'янская, і ў 1673 годзе на правах біскупа дыцэзіяльнага засноўваецца першы наш дом, першы кляштар. І потым паступова так разрастаецца, і такім далейшым такім момантам дзейнасцю становіцца гора Кальварый, гэта да гэтай пары горад, у якім мы, як мар'яне, распачынаем першы год, менавіта каля магіла нашага заснавальніка, які памёр у 1701 годзе і быў званы апосталам Мазоўша. Ну і таму момант, які ён прайшоў у ордэне айцоў піяраў, потым менавіта з такой думкай хацеў застацца далей законнікам і заснаваў тым самым кангрэгацыю айцоў мар'янаў беззаганнага зачацця Найсвяцейшай Панны Марыі. Калі так паглядзець там гістарычна, то, канешне, тады яшчэ праўды пра беззаганнае зачацце дагмату не было. Толькі там 1854 год, але ён тады ўжо гарэў, так можам сказаць, любоўю да Маці Божай, да яе чысціні, таму з такой думкай заснаваў наш ордэн. Скарочана мар'яне ад Марыі, але калі так глядзець поўную назву, гэта менавіта ад беззаганнага зачацця. І потым гістарычна наш ордэн звязаны тэрытарыяльна, калі так можам паглядзець, геаграфічна, гістарычна з Рэччу Паспалітай. Добра ведаем, што сталася у 18 стагоддзі, як былі гэтыя падзелы Рэччу Паспалітай, і таму моцай гэтага факту, што мы былі тут у большасці, менавіта, калі так можам сказаць, сучасна гледзячы, гэта тэрыторыя Польшчы, Беларусі, Украіны. Канешне, потым царскія ўлады яны забаранілі, і паступова наш ордэн ён паміраў.
Таму што сапраўды не было магчымасці прыняцця новых кандыдатаў, старэйшыя айцы паміралі, ці хтосьці адыходзіў у дыяцэзію, так калі так можна паглядзець. Ну і потым, канешне, такі момант здарыўся ў гісторыі нашай кангрэгацыі, калі заставаўся толькі адзін генерал, і ён так казаў, што вось я нават сабе прыгатаваў турну, менавіта дзе і сам памру, і таксама кангрэгацыя. Але Божы провід, ён не спаў, і сапраўды так вёў нашы лёсы, што калі яшчэ хлопчыкам так выхоўваўся Юрый Матуляйтыс, ён выхоўваўся ў Марыямполі, гэта ў Літве цяпер знаходзіцца, дзе яго катэхізавалі айцы-мар'яне. І потым, калі ён паехаў па сямейным прычынам на выхаванне да свайго дзядзі, у Кельцы, у Польшу, ён там паступіў у семінары, духовную семінару. І вучыўся ў семінарыі, стаў дыцэзіяльным святаром і адправіўся вучыцца далей у Петербургскую акадэмію. І потым, з перспектывы часу, калі ён быў святаром дыцэзіяльным, дзесь Бог улажыў прагненне ў ягонае сэрца, і таму у 1909 годзе ён аднаўляе ордэн айцоў-мар'янаў. І надаючы такі новую плынь у нашым ордэне, менавіта гэта сталася 29 жніўня 1909 годзе у касцёле ў Варшаве, такі вядомы касцёл Святога Крыжа, адкуль, між іншым, у кожную нядзелю адбываецца такая трансляцыя, радыётрансляцыя святой мшы ў закрыстыі. Ён склаў першыя шлюбы на рукі біскупа дапаможнага. Ну і гэта такі, скажам, заснавальнік айцец Станіслав Папшынскі, а аднавіцель ордэна гэта благаслаўлёны біскуп Юрый Матулевіч. І потым так гісторыя, новы этап у нашым ордэне, менавіта дзякуючы нашаму аднавіцелю біскупу Юрыю. Вы святкуеце такіх 2 сваіх дня нараджэння? Так, але можна так сказаць, сапраўды, таму што вось 11 снежня гэта, скажам, фармальная дата заснавання, а 29 жніўня гэта аднаўленне. Таму сапраўды, калі можам так назваць, і першы, і другі дзень нараджэння. Так, гэта правда. Дайшло да таго, што ў супольнасці застаўся толькі адзін, так, мар'янін, і пасля ад гэтага аднаго ад аднаго мар'яніна, гэта, так скажам, зерне, якое памерла, і на дадзены момант, такі пікавы момант, скажам, было, калі больш за 600 мар'янаў ва ўсім свеце. На працягу 100 гадоў з аднаго чалавека, біскупа Юры, які быў вельмі такой харызматычнай асобаю, прыцягваў, і будучы як святаром, потым і біскупам віленскім, менавіта такі вельмі вялікі меў уплыў, і дзякуючы менавіта яго надзейнасці, сапраўды ордэн айцоў-мар'янаў і так і расшыраўся даволі, дзякуючы менавіта пачаткам, якія заклаў Бог у ягоным сэрцы. І на сённяшні дзень мар'яне працуюць дзе? Наша карта такая геаграфічная, яна знаходзіцца, можа, не на ўсіх кантынентах, але, напэўна, у Еўропе мы працуем. Асноўнае гэта, канешне, тут наша цэнтральная ўсходняя Еўропа. Гэта Польшча, Літва, Латвія, Беларусь, Украіна, ёсць дамы ў Англіі, і таксама асобныя адзінкі адміністрацыйныя знаходзяцца і ў паўночнай, і ў паўднёвай Амерыцы. Таксама ёсць 2 дамы у Камеруне і Руандзе ў Афрыцы, і у Азіі гэта і Казахстан, В'етнам, і таксама Філіпіны, Індыя. І ў пэўны час быў наш айцец, але ён ужо памёр, айцец Бранчанінаў, ён жыў у Аўстраліі. Тому такая разбежка даволі вялікая. А калі мы будзем гаварыць пра колькасць братоў? Колькасць прыблізна, паколькі мы з'яўляемся кангрэгацыяй, то у нас ёсць і браты і айцы, дзесьці на сённяшні момант прыблізна каля 500 братоў і айцоў-мар'янаў. Конечно, у большасці гэта святары айцы. А браты таксама ёсць, браты так? Ёсць, гэта так, было ад самага пачатку, так? Было ад самага пачатку, і такі новае бачанне ў касцёле менавіта ўклаў біскуп Юрый Матулевіч. Сапраўды, калі паглядзець на тое, што ён рабіў, ён апярэдзіў другі Ватыканскі сабор. Менавіта адна з ягоных такіх думак была, што
браты яны могуць евангелізаваць, распавядаць пра Бога ў працы, дзе яны працуюць. Ну, будучы апрануты па-свецкі, скажам так, бо святар заўсёды ж не ўсюды зможа дайсці і па прычыне служэння свайго, і таму ён прапановваў, і калі так паглядзець, у нас ёсць такая традыцыя, мы падчас нешпараў молімся за нашых памерлых сабратоў і айцоў, як бы ёсць у нас такі альбом, кніга памерлых братоў і айцоў Мар'янаў, і от паглядзець сапраўды за час 20-х, 30-х гадоў, потым, канечне, паміралі браты, то вельмі шмат бачна, менавіта было братоў, менавіта біскуп Юры запрашаў і наколькі магчыма, каб прапаведваць менавіта ў такіх свецкіх асяроддзях на месцах працы, дзе маглі браты сваёй прысутнасцю, што мы можам бачыць, менавіта прынесла плынь другого Ватыканскага сабору, ці, напрыклад, гэтыя знакамітыя браты і сёстры Караля де Фуко, напрыклад, так. І дзякуючы менавіта таму, як бы канешне, цяпер крыху сітуацыя змянілася, у большасці, канешне, гэта айцы, ксяндзы, святары, якія працуюць. Братоў вельмі мала цяпер. Ці на Беларусі ёсць браты? На дадзены момант няма. Толькі святары? Толькі святары. У часы 20-го стагоддзя было некалькі братоў. Працавалі, служылі пры кляштарах, спаўняючы розныя функцыі. Ну, добра, тады ідём, напрыклад, у гісторыю нашага краю, як браты айцы Мар'яне дайшлі да Беларусі, і, можа, менавіта асаблівым чынам пра гэты кляштар у Друі, бо гэта такі знакамітае месца. Канешне, перш чым была Друя, была вёска Расьна. Цяпер гэта Брэсцкая вобласць, менавіта такі, невялікая вёска. Гэта, скажам, калі цяпер геаграфічна паглядзець, гэта, канешне, цяпер тэрыторыя Беларусі, калі мы можам так аднесціся, то менавіта такі першы дом айцоў Мар'янаў у Беларусі гэта быў менавіта кляштар у Расьна. Гэта сапраўды дзейнасць была адна з такіх моцных падчас Рэчы Паспалітай, менавіта кляштар айцоў Мар'янаў, канешне, потым па прычыне гістарычных падзелу ён паступова занікаў, і айцоў і братоў Мар'янаў рускія ўлады, царскія ўлады яны завязлі ў Мар'ямполь, у адзін кляштар. Ну і таму па той прычыне, што не было новых паклікняў прытока, таму кляштару Расьны ён закрыўся, канешне, так, у 19 стагоддзі. І потым такі іншы зноўку, калі так паглядзець і ў існаванні ордэна, ці другі такі быў падыход наконт Беларусі, гэта, канешне, дзейнасць біскупа Юрыя Матулевіча, паколькі ён быў адначасова генералам кангрэгацыі нашай, і ў 18 годзе ён прыняў біскупскае пасвячэнне, стаў біскупам Вільні. Быў біскупам віленскім, і таму ўжо на пачатку сваёй дзейнасці ён сказаў, што сапраўды я хачу быць адкрытым на ўсе нацыянальнасці, наколькі змагу служыць. І адным з такіх прыярытэтаў ён бачыў менавіта служэнне сярод беларускамоўнага насельніцтва. І, канешне, каб служыць, трэба мець нейкі цэнтр, такую базу. І таму ён убачыў гэта ў межах Друі, дзе 23 ліпеня 1923 года прыбылі першыя мар'яне, і менавіта быў заснаваны друскі кляштар, які стаўся такой для цяперашняй нашай гісторыі беларускіх мар'янаў. Гэта наша калыска, з якой сапраўды выйшла вельмі шмат і знакамітых дзеячаў, айцоў Мар'янаў, дзе і Андрэй Цікота, Фаб'ян Абрантовіч, і, канешне, выхоўваўся на наш будучы благаслаўлёны Юры Кашэра, бо ён, між іншым, паходзіць з друйскай парафіі. Сам паходжанне, так, на наше пакліканне. І у гэтай парафіі было, на той момант, на 23 год, было каля 5000 вернікаў, і у межах друйскага кляштару добра было арганізавана душпастырскае служэнне. Таксама там дзейнічала гімназія, дзе былі школьнікі, так скажам, так, дзе вялася дзейнасць асветніцкая. І таксама гэта было месца выхавання будучых мар'янаў. Гэта быў пастулят, навіцыят, дзе выхоўваліся кандыдаты, а потым, канешне, направляліся яны ў Рым ці ў іншыя семінары, але былі менавіта такія пачаткі, канешне, звязаныя з Друяй. На жаль, дзейнасць мар'янаў яна спынілася ў 38-39 годзе па пэўным там прычынам і нацыянальным, так калі можна сказаць.
і большая частка нашых сабратоў яна была выслана ў Харбін. Гэта цяперашняя тэрыторыя Кітая, дзе яны таксама вялі вельмі моцную дзейнасць, дзе заснавалі таксама на ўзор другі была гімназія для хлопцаў, выхаванне. Там яны дзейнічалі на працягу некалькіх гадоў, потым пад канец 40-х гадоў яны былі арыштаваныя і іх завезлі, раскідалі па розных лагерах. І таму другая яна айцоў не было, але ўжо у 44-м годзе отец Люцьян Паўлік пачаў аднаўленне гэтага месца, ну і ў 48-м годзе ён таксама быў арыштаваны і быў прызначаны да смяротнага пакарання, але асуджаны на 25 гадоў зняволення. І потым, калі ён выйшаў, і дзейнасць у часах савецкіх у нас гэта было 3 такія айцы, якія вялі гэтую нашу дзейнасць. Гэта айцец Люцьян Паўлік у Задарожжы, айцец Баліслаў Заяц, ён у Ідолце, і айцец Францкевіч таксама на Віцебшчыне, ён памёр у Глыбокім. Вот такія тры нашы айцы. І потым у 70-х годах далучыўся да іх айцец Уладзіслаў Чарняўскі, які служыў у Вішнева, і між іншым прычыніўся да перакладу на беларускую мову і літургічныя мшалы, таксама святога пісання. І былі таксама мясцовыя пакліканні потым, калі так глядзець, так, і айцец Антоні Лосін, старэйшы, ягоны таксама і плямяннік, малодшаму так называлі для адрознення. Таму у большасці айцы марыяне ў гэтым савецкім часе служылі на тэрыторыі цяперашняй Віцебшчыны, і ўжо ў канцы 80-х гадоў, калі можна было, так скажам, прыязджаць, пачалі прыязджаць айцы і служыць у Барысаве, у Оршы. І таму ўжо ў 90-х годах ось айцец Юзеф Пятушка, ён прыехаў у 90-м годзе у Барысаў. І вось як бы такія пачаткі ў Оршы. Ну і, канешне, Ідолта, Павяці, Задарожжа далі служылі ў Віцебскай дыяцэзіі, потым ужо тут у Мінска-Магілёўскай. І на дадзены момант у нас 5 пляцовак, і так мы жартуем з нашымі тут айцамі, што мы пакуль што так у адной лініі, таму што калі паглядзець, то менавіта на размешчаны Мінск, Жодзіна, Барысаў, Орша, вот так на гэтай маскоўскай трасе, так скажам, так, яка вядзе на Маскву. Ну і наша 5-я пляцоўка, канешне, гэта Росіца, пра якую я хацеў бы так цяпер асобна сказаць, бо паколькі айцоў марыянаў не было у другі 38-39 год, але ўсё роўна трэба было служэнне. І ў 41-м годзе у Росіцу прыходзіць айцец Антоні Ляшевіч, ён, між іншым, быў дыцэзіяльным святаром, служыў праз менавіта праз дзейнасць айцоў у Харбіне, бо ён служыў у Іркуцку. Ну, гэта там тэрытарыяльна тогда, там, пэўна, можа, там некалькі соцень кіламетраў, але праз гэтае знаёмства ён бачыў такі ўплыў айцоў марыянаў, і ён, будучы святаром дыцэзіяльным, захацеў уступіць у ордэн айцоў марыянаў. І наколькі я памятаю, нават свой юбілей 25-годдзя святарства ён адзначаў менавіта, наколькі здаецца, нават у навіцыяце, альбо там дзесьці там, ну, там, як бы, да, такая адметная падзея. І ў 42-м годзе яму на дапамогу прыходзіць айцец Юрый Кашыра. І яны пачынаюць дзейнасць разам з сёстрамі эўхарысткамі, вядуць дзейнасць. І потым у 43-м годзе, у лютым, адбываецца адна з карных аперацый, і ў выніку якой таксама былі са сваімі парафіянамі, з жыхарамі і Росіцы, і вакольных вёсак, менавіта як пастыры, яны не пакінулі сваіх авечак. І 16 лютага, 18 лютага 43-м годзе 43-го года яны былі забітыя разам са сваімі парафіянамі. І потым, канешне, для нас гэта прыклад, і які на пачатку таксама хрысціянства нездарма казалі аб тым, што кроў мучанікаў дае як насенне для новых
хрысціян для новых пакліканняў, напэўна, яны заступаліся, і вось у 99-м годзе яны былі далучаныя да ліку благаслаўлёных. І ад той пары, скажем, пачатак 2000-х гадоў, месца Росіца з'яўляецца такім месцам і малітвы, памяці нашых благаслаўлёных пакутнікаў. І звычайна мы збіраемся ў гэтым для нас святым месцы 2 разы ў год у ваколіцах 16-18 лютага, субота бліжэйшая да гэтых дат, і ў першую пятніцу суботу жніўня, дзе ладзяцца пілігрымкі і пешыя, і аўтобусныя таксама праязджаюць людзі, ну і, канешне, з'язджаюцца ў адпаведны для сябе час, калі індывідуальныя пілігрымы. Таму сапраўды благаслаўлёныя Антоні Ляшевіч і Юрый Кашыра гэта тыя, хто паходзіць з нашых так зямель, так, таму Юрый Кашыра менавіта з Друі, Антоні Ляшевіч, здаецца, нам здзеці з Панаваградка, наколькі так памятаю, то для нас это, конечно, прыклад, і у нас ёсць, мы так называем, патрыярхам на дадзены момант на Айцо Мар'яну з'яўляецца отец Юзеф Пятушка, і ён з'яўляецца такім сведкам, ну, конечно, непрывычна чуць з ягоных вуснаў, і ўвогуле, як бы на гэты сведак, калі ён кажа, я вось памятаю, быў маленькім хлапцом, і да нас вось прыходзіў, рыхтаваў мяне, і прыходзіў госці і Антоні Ляшевіч, і Юрый Кашыра, да. Ну, гэта чалавек, які хоць і такім малым хлапцом, але памятае сведкаў, жывых сведкаў, ну, калі так размаўляючы, бо па ходзе менавіта так бы тэрытарыяльна прыналежаў да парафіі Росіцкай, отец Юзеф Пятушка. Отец Павел, я так зрабіла сабе вынік, такі адметныя рысы вашай супольнасці манаскай, гэта культ безаганнай. Пасля гэта была таксама адукацыя, так выйшла, што мы мелі школы. Ну і таксама блізкасць да людзей. Вось так, я так гэта пачула. Ці яшчэ штосьці маеце такога асаблівага? Наш отец-заснавальнік, ён, як кожны ордэн, кангрэгацыя, адрозніваецца чым-то сваімі адметнымі рысамі. Канешне, як правільна вы заўважылі, першая сама назва нас забавязвае менавіта да таго, каб абвяшчаць культ Марыйны, да, менавіта і сама назва, і напрамак дзейнасці звязаны з Марыяй. Другі напрамак гэта малітва за памерлых. Паколькі отец Станіславу жыў у 17 стагоддзі, гэта быў таксама адзін з такіх непростых перыядаў Рэчы Паспалітай, дзе адбывалася і шмат войн, і таксама розныя катаклізмы, моры адбываліся. Ён бачыў сваімі вачыма, што шмат людзей паміраюць непадрыхтаванымі да смерці, да таго, каб перайсці ў жыццё вечнае, і ён меў некалькі разоў такую ласку ад Бога, што меў бачанне чысца. І ён захвочваў нас, айцоў Мар'янаў, каб мы маліліся за памерлых. Таму гэта наш такая другі напрамак дзейнасці. І у нашых парафіях марыянскіх аўторак, серада, як бы нават я ведаю, і парадуе Марыя, так, адбываецца малітва за памерлых, нешпар за памерлых, дзе мы кожны тыдзень молімся за памерлых. І трэці напрамак дзейнасці гэта дапамога пробашчам. Ну, той, што так вот, ну, як вы кажаце, заўважылі, менавіта гэта такі вот момант і марыйнасці, малітва за памерлых. І да гэтай пары у нашых дамах перад уваходам у капліцу знаходзіцца такі спісак, канешне, ён пэўнае значэнне ўмоўнае, як бы так усіх не цяжка агарнуць памерлых, дзе, напрыклад, тыя, хто загінуў у аварыях, ці тыя, хто пахаваны на могілках парафіяльных, ці за тых, хто не моліцца. Ну, пэўна, такія катэгорыі, такія пэўныя агульныя катэгорыі памерлых, дзе, калі ідзеш там у капліцу ці ў іншым моманце, проста выцягваеш нумарок, бачыш там нумар 55 за памерлых, за якіх ніхто не моліцца, ці ў маім узросце, напрыклад, да? Я проста ці я дзень малюся, ці паўдня, ці тыдзень, я вырашаю, да, але менавіта ахвяровую сваю працу, малітвы за памерлых, бо, як казаў наш отец-заснаватель, менавіта малітва за памерлых з'яўляецца такім найбольшым праяўленнем любові да бліжніх, бо калі мы тут кагосьці так любім, так, то, ну, дзесь ёсць нас так трошкі, мы чакаем адказу, да, а тут малітву за памерлых мы праяўляем гэту любоў, ну, разумеючы, што яны
мы не ведаем, ці там адудзяшы ці не, але менавіта ім прыдасца. Таму менавіта малітва за памерлых і, канешне, дапамога у душпастырскай дзейнасці. Між іншым, святы Станіслав Папшынскі, ён нават быў у свой час, яго назвалі апосталам Мазоўша. Гэта менавіта такі вот раён у Польшы, дзе ён хадзіў, абвяшчаў, прапаведаваў, таксама і навяртаў людзей, адбываліся пэўныя аздараўленні, і нават было за пацверджаны момант у воскрашэнні дзяўчынкі, менавіта паказваючы нам, мар'янам, кірунак гэтай дзейнасці праз абвяшчэнне і служэнне людзям. Ну, можа, яшчэ пра форму паразмаўляем, бо вы такія дыскрэтныя вельмі. Тут даведалася некалькі дзён таму, што аднак мелі такія белыя хабіты, але пасля ходзіце, ну, сапраўды так нічым не адрозніваецеся ад звычайных святароў. І як гэта змянілася, і чаму вы так адракліся ад белага колеру? Паколькі айцец Станіслаў, ён аддаваў вельмі вялікую пашану Маці Божай, і ён, будучы таксама і ў ордэне айцоў п'яраў, так, і ён узяў так аснову, калі так сказаць, з хабіта айцоў мар'янаў, прабачце, з айцоў п'яраў, і надаў замест гэтага чорнага колеру белы колер. Менавіта такі сімвал чысціні, безаганнасці Марыі. Таму, калі у нас так служаць яны і ў Шчучыне таксама, між іншым, так, у Лідзе, п'ярскі хабіт, толькі ён белы. Яны такі знешні выгляд. І менавіта ад моманту заснавання ён сам апрануў гэты хабіт, і потым, канешне, айцы мар'яне, яны хадзілі ў гэтых хабітах. Паколькі я так ужо ўспамінаў, не буду паўтарацца, гістарычна, на жаль, нашых сабратоў, іх сабралі ў адным кляштары ў Мар'ямполі, і біскуп Юрый, тады яшчэ быў айцом, ксёндз Юрый Матулевіч, ён разумеў патрэбу аднаўлення, толькі каб не зусім выдзяляцца, бо калі б ён прыйшоў бы ў белым хабіце, гэта б, канешне, заўважылі бы царскія ўлады, напэўна б не дазволілі. І ён з мэтай такой, каб не выдзяляцца занадта, так, таму напісаў просьбу і да апостальскай сталіцы, і Ватыкан даў дазвол менавіта на тое, каб замест белых хабітаў быць у чорных сутанах, менавіта як дэцызіяльнае духавенства. І нават гэты першы моманты пачыналіся айцом мар'янаў менавіта з айцом Юрым Матулевічам. Ён паехаў у Фрайбург, у Швейцарыю, менавіта па навуковай дзейнасці. Сабраў таксама сваіх, потым гэта былі, канешне, навіцы, ну тады яны паехаў нібы па навуковай дзейнасці і распачыналі ў такім укрыцці, і потым ужо як была такая пэўна магчымасць адкрыцця, то да гэтай пары як бы засталіся мы у сутанах, як дэцызіяльныя святары. У Польшы гэта такая, ну, як бы не пісанае правіла, як бы там таксама, так? Напрыклад, чым адрозніваецца сутана, то што ў нас няма гузікаў, як бы, так, там такая адметная. Ну і як ёсць заснавальнік, то гэта белыя мар'яне, ну і ад біскупа Юры гэта так чорныя мар'яне, да? Ну, але гэта ўсё ж адзін ордэн, толькі менавіта па прычынах такіх гістарычных мы памянялі свой белы хабіт на чорную сутану. Ці былі спробы вярнуцца да вытокаў? Такія пытанні ўздымаюцца, так, але на сённяшні дзень застаемся ў сутаннах, той, што і гэта выказванні айца заснавальніка, ён напісаў такі падручнік, можам цяперашняй мовай сказаць, што гэта лекцыю дывіна, такі пэўныя каментары да Евангелія, і між іншым у адным з іх ён кажа аб тым, што гэта не адзенне робіць цябе законнікам, але тваё жыццё. Таму важна перадусім, каб ты жыў па-законнаму, а ці ты будзеш, ну, у тым плане, у хабіце, не ў хабіце, павінны па тваім стылі жыцця распазнаць, што ты законнік, да? Ну, это, канешне, ягонае выказванне, але пэўныя спробы, так можам сказаць, пэўныя мар'яне, як бы, да, хочуць вярнуцца да белых хабітаў, ну, хтосьці кажа, ну, пакуль застаемся ў чорных сутанах, як бы, так. Ну, і было, можа, пры такіх нагодах, таму што беатыфікацыя біскупа Юры адбылася у 87-м годзе, а кананізацыя адбылася айца Станіслава, беатыфікацыя ў 2007 годзе,
кананізацыя нашага заснавальніка адбылася ў 2016 годзе. Ну, некаторыя казалі, ось тут такі знак, як бы так, 21 стагоддзя можа вярнуцца сапраўды вельмі да такіх моцных крыніцаў, вытокаў, ну, але пакуль што мы застаемся пры сутаннах. У некаторых, скажем, краінах, і як бы я служыў пэўны год у Казахстане, і, канешне, у пэўных місійных краінах ёсць магчымасць насіць белыя сутаны, то нашы айцы некаторыя ці ў Афрыцы, ці вось у Казахстане, яны, у іх ёсць белыя сутаны, але гэта па прычыне тэрыторыі, то там як бы некаторыя так на здымках там бачыш так не тыпова бачыць так як бы так, канешне, адразу усведамляецца пра тое, што гэта наша гісторыя, калі мы хадзілі ў белых хабітах. А можа яшчэ такое пытанне як бы плёнам, аб чым вы казалі, плён мучаніцтва так вашых благаслаўлёных быў таксама ў пакліканнях. То колькі на сённяшні момант ёсць менавіта такіх беларускіх святароў і беларускіх пакліканняў і колькі яшчэ вучацца? На сённяшні дзень у нас у Беларусі 5 нашых марыянскіх парафій, у якіх у Мінску служыць 3 святары, а прабачце, у Мінску і ў Жодзіна 3, бо у нас былі пэўныя змены, таму трэба ўжо так паступова ўжо прызвычаемся, але ўсё ж такі у Мінску і ў Жодзіна 3 святары, а ў іншых пляцоўках па 2 святары. То таму ў суме выходзіць, матэматыку зараз праверым, у Стрыміхаліны. Я не памятаю, колькі 5 дамоў маеце, 5 так? дамоў, 5 дамоў, 6, 2, 2, 2, ну то штосьці там назбіраецца. Назбіраецца. Ну і таксама наш сабрат, гэта між іншым айцец Сергей Гаек, архімандрыт для апостальскі, для грэка-каталікоў. Ён з'яўляецца мар'янінам. Канешне, цяпер ён служыць для грэка-каталіцкай царквы, але першапачаткова ён вучыўся, закончыў менавіта семінарыю у айцоў мар'янаў, таму што у часы і, скажем, да пачатку Другой сусветнай вайны, потым савецкія, я так забыўся сказаць, што і ў Беларусі не толькі была вельмі моцная плынь усходняя звязана, так, і таму ёсць пэўныя прадстаўнікі, і біскуп Чэслаў Сіповіч, і айцец Тамаш Падзява, дзейны служылі менавіта ва ўсходнім абрадзе. І айцец Сергей, гледзячы на іх, узрастаючы, як бы так, ну, менавіта захацеў служыць ва ўсходнім абрадзе. Так. І на дадзены момант таксама у нас у семінары вучыцца брат Яўген на 4 курсе і ўжо дыякан Ян на 6. Таму калі з Божай дапамогай, то ў маі, у чэрвені будзе мець новага святара, і яны абодва з Барысава. Адзін з марыянскай парафіі, бо ёсць таксама дыцэзіяльная, і таксама дыякан Ян, ён з дыцэзіяльнай барысаўскай парафіі. Таму на дадзены момант 2 семінарысты, у пастуляце, у навіцыяце няма нікога на сённяшні дзень. З беларусоў. Фармацыя, як бы час падрыхтоўкі у вас праходзіць у Польшы. У Польшы, так, паколькі мы прыналежым да польскай правінцыі, Божай прадбачнасці, таму першы год пастулату у нас адбываецца ў Гары-Кальварыі, дзе мы у гэтым горадзе, дзе ёсць парафія і ёсць такі філіяльны касцёл, мы выхоўваемся, жывем у кляштары пры парафіі, але у 15-20 хвілін і ўжо знаходзіцца гэты маленькі касцёл, менавіта дзе знаходзіцца нашыя рэліквіі нашага заснавальніка, айца Станіслава. Саркафаг такі бачны знешні, і гэта касцёл вячэрнік, таму што пад назвай вячэры, апошняй вячэры. І другі год у Скурцы, гэта недалёка Седліц, там гістарычна ўжо на працягу 300 гадоў, гэта з'яўляецца момантам, канешне, з пэўнымі перапынкамі, звязанымі з падзеламі, але гэта 300 гадоў, дзе выхоўваліся навіцыят, так скажам, так, калі б не пэўны падзел, то ось такая гістарычная. І наша семінарыя знаходзіцца ў горадзе Любліне, дзе мы, як бы, філіал каталіцкага універсітэта ў Любліне. Таму так Гара-Кальварыя, Скужац, вёска і Люблін. Ну, можа, не зусім актуальнае пытанне, а так увогуле, каб мы ведалі наконт пакліканняў тут на Беларусі, так? Ці маеце якія-небудзь спатканні для ахвотных альбо тых, хто цікавіцца? Ну, бо, вядома, цяпер эпідэмія не дае магчымасці, а так агульна хто займаецца, напрыклад, кандыдатамі? Так, раней, скажем, гэта было ў такім плане, было крыху больш такой дзейнасці, дзе сапраўды збіраліся такія, арганізоўваліся рэкалекцыі для хлапцоў, потым быў пэўны час такой цішыні, і з боку
і нашай тут мясцовай улады і клерыкаў уже некалькі гадоў запар адбываецца такія сустрэчы і для міністрантаў, але таксама гэта перадусім разлічана для хлапцоў, як бы так, не толькі міністрантаў, як бы так. Таму ён адбываецца раз у год у розных нашых прымар'янскіх парафіях. Быў там і Росіцы, Оршы, ну, канешне, цяпер як бы немагчыма. Таму такім адказным за дадзены момант за новыя пакліканні, за кандыдатаў з'яўляецца наш новы прэзбітар, пакуль яшчэ свежанькі, да, айцец Ілля Саўчанка, ён служыць на дадзены момант у Оршы, ну і нашым кіраўніком, які такім дбае, гэта айцец Вадзім Мізар. Таму гэта, і ён таксама у Оршы, там настаяцель пробач, што у нас такі цэнтр, такі, скажам, звязаны з, каб дбаць пра паклікі, не толькі, канешне ж, кожны мы сабраты дбаем, менавіта знаходзіцца ў Оршы, калі так можна сказаць. А можа яшчэ некалькі слоў пра Оршу, бо маеце вельмі шмат такіх цікавых падзей менавіта там. Орша гэта яшчэ момант у 90-х гадах, калі першыя айцы як прыязджалі, тады айцец Юзеф ён пачынаў у Барысаве, таксама іншыя сабраты Оршы, і яшчэ ў 90-х гадах там быў пабудаваны дом такі рэкалекцыйны, і потым айцец Александр Жарнасек ён працягнуў гэты рамонт і зрабіў рэкалекцыйны дом, дзе праводзіў сустрэчы, рэкалекцыі. Менавіта таксама такой, так можам сказаць, далей працягваючы ў нашай напрамку плыні менавіта гэту асветніцкую там духоўную дзейнасць, дзе для шматлікіх людзей ён з'яўляецца такі домам рэкалекцыйным, адбываліся рэкалекцыі рознага такой фармацыйныя сустрэчы менавіта ў Оршы. Яшчэ харызматычныя, так. Харызматычны напрамак, да, таму што айцец Александр ён так, ну, так сустрэўся і як бы ў семінары, таму што ў нас у семінары ёсць такі абавязак, менавіта калі з 4-го курса семінарысты выбіраюць і ідуць на пэўныя супольнасці. І калі вялікі, канешне, выбар у Любліне, на якую супольнасць так адпавядае, і між іншым айцец Александр ён хадзіў на аднову у Духу Святым, ну і пэўны такі, так, дзесьці надаваў такі напрамак і дзейнасці ў рэкалекцыйным доме ў Оршы. Ну, можа, так не можам амінуць гэтага пытання, канешне. Як вы аказаліся мар'яніну? Як вашы сцежкі перасекліся з гэтай супольнасцю? І чаму менавіта гэты ордэн? І, можа, што асабліва вас захапіла ў гэтым ордэне? Мне так жартабліва кажуць, як я тут апынуўся, таму што я паходжу з Ліды, гэта Гродзенская дыяцэзія. Піяры, да. І калі я ў парафіі, паходжу з парафіі ўзвышэння Святого Крыжа ў Лідзе, і на працягу шматлікіх гадоў у нас ужо святой памяці Станіслаў Роек, ён быў піярам, памёр у 96-м годзе, і вось да канца 90-х гадоў былі піяры. Таму пэўнае значэнне потым, канешне, уже як бы прыйшоўшы ў ордэн айцоў Мар'яну, так аналізаваў, што пэўныя пачаткі я ж выхоўваўся пры піяры, так? У парафіі, потым у нашай парафіі пачалі служыць ксяндзы дэцызіяльныя, і пасля заканчэння школы, можа так быў клас 9-10, я так, ну, глядзеў у гэтым напрамку святарскага жыцця, дзесьці было такое ўнутранае захапленне гэтым стылем, і пасля заканчэння школы я скіраваў свае крокі ў вышэйшую духоўную семінарыю ў горадзе Гродна. І там правучыўся 4 гады. Ого. У Гродна вучыўся 4 гады, але, калі так можна сказаць, як бы, ну, не да канца адчуваў сябе у тарэлцы, калі так умоўна кажучы. З аднаго боку было, ну, імкненне, жаданне, каб у напрамку святарскага жыцця, але нешта вось так вот была, ну, такая нестыкоўка, так? І адчуваў пэўныя пытанні, і размаўляў пра гэта з сястрой назарытанкай. І размаўляючы пра пэўныя свае перажыванні, так проста, так дзяленні, яна падказала, можа, там звярніся да айца Мар'яніна, з якім проста, ну, паразмаўляць, як бы, пра свае, ён, па-першае, як і мужчына, як бы, да, па-другое, таксама крыху і прайшоў ён праз семінар дэцызіяльны, потым сам Мар'яніна. Ну, пэўным трошкі падабенства, як бы, ёсць, так? Ну, і таму я паехаў, з ім паразмаўляў,
і даў сабе такі год малітоўны прыглядзецца. Ну, бо ж можа розна, можа я там уцякаю, можа крызіс, а можа гэта вось я там гэта так бачу, да? Разабрацца, ці гэта Божая справа ці не Божая, і пачаў маліцца да Духа Святога, просячы менавіта і кожны дзень, у якім напрамку мне ісці. Так, ці заставацца тут у семінары, ці менавіта скіруеш у нейкі іншы ордэн, таму што я так, ну, так глядзеў, калі так можна сказаць, тады ў той час менавіта ў напрамку айцоў дамініканцаў. Між іншым, так. І потым, ось, калі я вучыўся на 4-м курсе, для мяне, ну, проста гэтыя знакі мар'янскага паклікання пасыпаліся проста. Айцец духоўны, ён кажа, я вось вучыўся ў рыжскай семінарыі, і нашым айцом духоўным быў мар'янін, ён нам казаў так і так. Потым прыязджае айцец рэктар, кажа, я вось быў на сустрэчы, і рэктар у Польшы, і вось рэктар айцоў мар'янаў, кажа, я запрашаю, бо у нас тут шмат месца. Адкрывае часопіс, Аве Марыя, гляжу, там мучанікі благословлёныя, ці інше там, бо потым чытаў, ці Андрэй Цікота, ці Фавіяна Барантовіч, бо яны былі арыштаваны, і яны загінулі ў лагерах, як бы так, нашы таксама мучанікі. Канешне, яны не слугі Божні благословлёныя, але для нас это прыклады веры. Потым, ну так, раптам, адзін раз за мой год 4 гады прыязджае айцец мар'янін у семінарыю па пэўных справах, як бы так. Ну і для мяне, канешне, гэта былі такія, як я глядзеў у перспектыве Божай, наколькі што для мяне гэта былі, ну, канкрэтныя напрамак, як бы так, знакі ад Бога, якія я атрымаў як адказ на сваю малітву. І потым здараецца такі вельмі, ну, прыкры момант у маім жыцці, калі быў яшчэ на 4-м курсе, зімой у матулі паяўляецца хвароба, дыягназ ставіць рак, і, ну, і, на жаль, нічога не дапаможа, як бы так, і яна ў маі памірае. Ну, і таму, канешне, у нас так былі пэўныя, я там так бачу, матуля так, як бы так, ну, але пэўныя такі, скажем, пытанні, як бы так, але як бы, ну, так бы так, все спакойна, да, бо гэта жыццё. Ну і потым яна так памірае, так дзесь так перажыла такі моцны досвед смерці. Тата яшчэ памер у 97-м годзе. І я так унутрана дзесь так адчуваў, што вось можа паспрабаваць, такі прайшоў момант, каб паспрабаваць, бо можа буду шкадаваць усё жыццё, як бы, а можа, ну і тады пасля, як бы закончыўшы 4 курсы, я так вырашаю скіравацца ў бок кангрэгацыі айцоў мар'янаў. І калі прыйшоў менавіта момант і пастуляты, і навіцыяты гэтых 1-2 года побыту, а потым, паколькі я ўжо меў пэўны досвед навучання ў семінарыі, мяне ўзялі адразу на 4-й курс, таму як бы ў Люблінскай мар'янскай семінарыі правучыўся 3 гады, таму так у суме такі шлях да манаскага святарскага жыцця мне быў так 9 гадоў, то крышку такі даўжэйшы, але потым, калі ў пастуляце, у навіцыяце я глядзеў такім малітоўным, разважаючы ці размаўляючы з выхавацелямі, і перадусім сам як бы асэнсоўваючы, што сапраўды я адчуваю на сваім месцы, так, таму і досвед менавіта звязаны, я чаму такі казаў пра смерці таты, потым і маці, даручыўшы сваё жыццё Марыі, так, досвед, як і мар'янаў, малітва за памерлых, у мяне вельмі моцны такі досвед, калі так можна сказаць, асабістым смерці, таксама адкрытасць на такую душпастырскую дзейнасць. Потым я тут так распавядаю вельмі ў такім скарочаным фармаце пра гісторыю айцоў мар'янаў у Беларусі. Мяне гэта было вельмі моцна захапіла. Дзейнасць, што засталіся, што дзейнічалі вельмі так шырока у розных напрамках. І праз моманты, калі я прыязджаў як семінарыст на Божнараджэнне, на Пасху у нашай мар'янскія парафіі, то, канешне, я так, дзякуючы айцам мар'янам, пазнаваў так ужо, размаўляючы непасрэдна з мар'янамі, і я вот так вот на працягу гэтага падрыхтоўкі бачу, вось гэта маё месца. Так унутрана я чуў супакой, Божы супакой. Канешне, у кожнага свой непаўторная гісторыя паклікання, но у мяне была такая
як я ўбачыў, і ў моманце ксёндз Юрый Матулевіч быў дысідзіяльным, потым стаў мар'янінам. Тут зноўку дысідзіяльны мар'янін. Тут піяры былі, потым да мар'янаў. І я таксама дзесьці мар'яне, піяры, а потым мар'яне. Там пэўны такія паралелі бачыш, і сапраўды дакранаюцца, і ты разумееш, што гэта гісторыя таксама і майго жыцця, дзесьці такія пэўныя паралельныя месцы. І паступова так прыглядаючыся і гістарычна, як бы чытаючы пра нашых сабратоў, размаўляючы з сабратамі ўжывую, ну, вось было такое захапленне, звязанае з нашай беларускай зямлёй на працягу і з моманту другі, ну і таксама і далей крышачку і расна. І так я вось унутры, для мяне это было такім праверкай, Божы супакойна, вот я адчуў, гэта маё месца, як бы, так. І, канешне, так, раз, другі чуў, так, жартам, ну, у большасці, ну, так, пераважна, як бы, я тут адзін з Гродзенскай, усе іншыя сабраты Мінска-Магілёўскай, Віцебскай дыяцэзі, а я тут трапіў з Гродзенскай. Яшчэ такі, так, я так прыпамінаю момант, калі пра мар'янаў і даюць мне ў рукі часопіс мар'янскіх клерыкаў, светач раз у год выпускаецца у межах Пасхі, і даюць мне гэты часопіс, і на вокладцы гэтага часопіса я бачу апостала Паўла, бо тады ў касцёле 2009 год Бенедыкт XVI абвясціў годам апостала Паўла. Так, я бачу, мне даюць гэты часопіс, і мой апякун, як бы, да, ну, гэта, ну, ось такі вот канкрэтныя пацверджанні я чытаў сам асабіста, потым, канешне, з выхавацелямі, як бы, гледзячы, што ось так, гэта маё месца. Тут у кангрэгацыі отцоў мар'янаў. Ну, канешне, трошки такая вот гісторыя праз дысідзіяльную семінарыю да кангрэгацыі. Неверагодна. Але як заўсёды часу нам не хапае, усё нам кончыцца. Так, я думаю, што кожны ведае, ну, большасць з пілігрымак, напэўна, ведае, што дэвізам вашай манаскай супольнасці за Хрыста і касцёл, так? Ну, заўсёды гэта так мар'яне адразу бачна і чутна. То, можа, жадаем вам таксама быць, трываць, як вашы благаслаўлёны, як вашы заснавальнікі, і дзякуем таксама за вашу працу, вельмі ахвярную працу, наколькі ведаю, заўсёды, ну, цёпла ўспамінаю ўсіх мар'янаў, дзе не прыйду, там заўсёды такое жыццё б'е проста. Ну, і шмат вам сіл на гэта, і дзякую, што расказалі нам пра свой ордэн і падзяліліся такім захапляльнай гісторыяй. Дзякую таксама за магчымасць падзяліцца, бо і разумееш, што кожная гісторыя на свая асабіста, але заўсёды, калі дзелішся, то тады я сам перажываў менавіта праз то, што я распавядаўшы, да, то, што менавіта сведчанні і маіх сабратоў яны паказвалі, да, што такім святлом таксама і для кагосьці могуць быць. Дзякуй вялікі, пахвалёны Ісус Христос. Пакінулі ўсё і пайшлі за ім. Манаства на Беларусі.